Летась у снежні найбуйнейшы авіяцыйны партал Бразіліі «Аэраін» паведаміў пра незвычайную актыўнасць беларускай авіяцыі. Грузавыя самалёты з Менску пачалі рэгулярна лятаць у Лівію, парушаючы міжнародныя санкцыі. Як высветлілася, серыя гэтых таямнічых рэйсаў пачалася неўзабаве пасля візіту ў Менск Садама Хафтара, сына ўплывовага лівійскага военачальніка Халіфы Хафтара. У публікацыі адзначаецца, што сёлета за першыя паўгода больш як 27 тысяч мігрантаў прыбылі ў Італію з Лівіі, а больш як 7 тысяч дасягнулі грэцкага вострава Крыт. Гэта ўтрая больш, чым за аналагічны леташні перыяд. Падазрэнне выклікае і тое, што рэйсы скіраваныя ва ўсходнюю Лівію, рэгіён кантраляваны Хафтарам, вядомым цеснымі сувязі з Крамлём. У ЕЗ асцерагаецца, што Расія і Беларусь могуць ізноў выкарыстоўваць міграцыю як інструмент палітычнага ціску, як гэта ўжо было ў 2021 годзе, калі Беларусь апынулася ў эпіцэнтры міграцыйнага крызісу на межах з Польшчаю і Літвою. І з намі на сувязі Артём Брухан, спікер Координаційної ради і намеснік кіраўніка Народного антикризисного управління. Вітаю вас. Добрый вечер. Так, добра, нас чуеце, калі вас? Даро, Артём, так, уласна, вось на вашу думку, ці можа сведчыць гэтыя рэйсы ў Лівію пра стварэнне новай магчымай схемы нелегальнай міграцыі праз Беларусь? Ці нагадвае гэта нешта з тым, што адбывалася ў 2021, ці можаце правесці такія паралелі? Ну, я бы пачаў з таго, што ўвогуле трэба больш шырэй глядзець на гэтую сітуацыю. Калі паглядзець на знешнія зносіны Александра Лукашэнкі, рэжыма Александра Лукашэнкі з такімі краінамі, як Лівія, як Куба, як Нікарагуа, усе яны звязаныя ў тым ліку з рознымі магчымасцямі выбудоўвання адносін з краінамі, якія цяжка назваць дэмакратычныя, якія даволі аўтарытарныя, якія маюць даволі складаныя адносіны з дэмакратычнымі краінамі, з Злучанымі Штатамі Амерыкі, з еўрапейскім звязам. І вось у гэтым сэнсе, я думаю, вось гэтая арбіта Крамля, у которой трымаецца Александр Лукашенко, яна цалкам супадае для выбудоўвання адносінаў з такімі же краінамі, якія з'яўляюцца фактычна донарамі нестабільнасці ў рэгіёне. І сапраўды, вось такое выбудоўванне адносін з Лівіяй, з Хафтарам, гэта таксама можа сведчыць пра нейкую падрыхтоўку для больш шырокага міграцыйнага крызіса, для падрыхтоўкі яго, ці фактычна можа быць нават нейкіх больш такіх сур'ёзных сувязяў, звязаных як з гандлем і зброяй, з міграцыйным крызісам і іншымі справамі, якія могуць дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Ну, таксама я бы хацеў зазначыць, што ў іх падобная сітуацыя, дарэчы, з Хафтарам. Ён не з'яўляецца прызнаным кіраўніком дзяржавы Еўрапейскім Саюзам, і вось тут у іх таксама ёсць кропкі сутыкнення, як кажуць. То бок, але калі вот вяртацца канкрэтна да этой сітуацыі, тое, што вы шырэй кажаце, это цікавае пытанне, так, бо, умоўна кажучы, цяпер Брюссель прыкрые, так, эту крыніцу з Лівіі, так, ну, то тады з Нікарагуа, так, Белавія будзе лятаць кшталту таго. Але калі вот вяртацца канкрэтна да гэтай сітуацыі, Белавія і так пад санкцыямі, што можа пагражаць удзельнікам гэтай справы, так, па выніках вось этого расследавання Еўракамісіі, так, ну, хіба што ўнутранае якраз, так, і ці, в прынцыпе, ў сённяшняй сітуацыі беларускім уладам ужо пасля ўсіх гэтых, што нарабілася у нашай краіне, ужо не так важна рэакцыя на гэта, ну і сам Еўразвяз ужо не можа і не будзе рэагаваць неяк асобна, так, на гэтыя факты прывозу гэтых падвозу мігрантаў. Ну, тут варта зазначыць, што зразумела, што рэжым Лукашэнкі хацеў бы зняць санкцыі з Белавія. І такая інфармацыя, якая з'яўляецца, такая інфармацыя, якая пачынае цыркуляваць у еўрапейскіх медыя, зразумела, што яна не дадае магчымасцяў, не адкрывае вось гэтага акна магчымасцяў для лабіявання патэнцыйнага зняцця санкцыяў з Белавія. Па-першае, па-другое, як я казаў, вось той шырэйшы кантэкст, зразумела, што гэта, як вы кажаце, цікава, але не канкрэтна, але ў гэтым кантэксце што галоўнае? Рух у фарватары Крамля сведчыць пра тое, што жаданне змяніць палітыку знешнюю, жаданне зрабіць адносіны з Еўрапейскім Саюзам лепшымі, жаданне змяніць знешнюю агрэсіўную і ўнутраную рэпрэсіўную палітыку няма.
А чаму няма? Ну таму што Александр Лукашенко не мае той суб'ектнасці на дадзены момант, каб самастойна вырашаць яму з еўрапейскім саюзам паляпшаць адносіны ці не. Ён у любым выпадку будзе азірацца на Крэмль у гэтым пытанні. Таму і выбудовыя адносіны з саюзнікамі Крамля ў першую чаргу, а не праводзіць суверэнную знешнюю палітыку. І вось Спадар Артём, ну можа жаданне і ёсць. Спадар Артём, ну можа жаданне і ёсць. Ён жа збіраў днямі усіх дыпламатаў, увесь дыпкорпус і натхняў на адкрыццё на захад у шырокім сэнсе і на ЗША і на рынкі еўразвязу. Можа проста магчымасцяў якраз няма. Так, але магчымасцяў няма, бо Крэмль так мае кароткі ланцуг. Добра, а тады ў чым, выбачце, адразу дадам гэтае пытанне, у чым тады зацікаўленасць Крамля можа быць, улічваючы вось сувязі з халіфай Хафтарам? Пра што канкрэтна тады можа быць гаворка, пра шырэйшы кантэкст? Ну вось вы фактычна ў сваім пытанню дакладняючым паведамілі пра тое, што Лукашенко сапраўды можа і хацеў бы, але не можа. Ну так вот зразумела, што не можа, бо ён свядома выбраў палітыку такой супрацы з Крамлём максімальнай. Таму пакуль там не будзе нічога змяняцца і ў яго паводзінах нічога змяняцца не будзе. Што тычыцца інтарэсаў Крамля, ну тут зразумела. Еўрапейскі саюз з'яўляецца зараз фактычна таким увасабленнем той пагрозы для России, для саюзнай дзяржавы, так званай. Еўрапейскі саюз, НАТО – гэта галоўны экзістэнцыйны вораг. І нагнятаць абстаноўку на мяжы з Еўрапейскім саюзам, фактычна гэта праводзіць гэтую гібридную агрэсію, гібридны ціск, шантаж у нейкай ступені Еўрапейскага саюза. І Лукашенко тут самы найлепшы саюзнік Крамля, бо менавіта з тэрыторыі нашай з вамі краіны можна праводзіць гэтую гібридную агрэсію з дапамогай інструменталізацыі міграцыйных потокаў. Менавіта ў гэтым сэнс. А далейшыя крокі, мы бачым, што адбываецца. Давайце шыра. Вось нават Дональд Туск паведаміў пра затрыманне 32 завербаваных там дыверсантаў, шпіёнаў, якіх вербавала расійскія спецслужбы на тэрыторыі Польшы. Гэта только тое, што вядома. То бок гібридная агрэсія, гібридны ціск у дачыненні да Еўрапейскага саюза – гэта стратэгічна на дадзены момант мэта Крамля, каб менш увагі было да Украіны і больш Еўрапейскі саюз займаўся сваімі, па-першае, унутранымі справамі, па-другое, наносіць вось гэты стратэгічны удар па галоўнай ідэі Еўрапейскага саюза, шэнгенскай зоны, мяжы, адсутнасці межаў, каб гэта ўсё было складаней і складаней утрымліваць гэтае адзінства ў межах Еўрапейскага саюза. Гэта больш такія стратэгічныя мэты. Таму Крэмль проста інструменталізуе мігрантаў ад нашу тэрыторыю. На жаль, Александр Лукашенко проста яму на блюдзішкі, як кажуць, прыносіць. Так, ну і не толькі ад этого пакута еўразвяз, а перадусім беларусы, якія стаяць цяпер у чэргах на выезд з краіны, і беларусы, якія не могуць атрымаць візы, таму што пазакрываліся дыппрадстаўніцтвы ці абмежавалі сваю дзейнасць у Беларусі менавіта праз гэты крызіс. І гэта адна з асноўных прычынаў, чаму пункты пераходаў не працуюць усе з краінамі еўразвязу. Ну і тым больш дзіўна, чаму за 4 гады гэтага міграцыйнага крызіса еўразвяз так і не здолеў выбіць з рук Лукашэнкі гэты інструмент ціску праз мігрантаў. Ну і сёння якраз Польшча увяла в строй такі электронны бар'ер на ўчастку мяжы з Беларусі па заходняму бугу. Гэта 172 кіламетры. Цалкам праходзіць праз тэрыторыю надбужанскага памежнага атряду. Ён уключае ў сябе 1900 стоек з камерамі і 5000 відэакамераў. Але вось дагэтуль не атрымліваецца спыніць поток. Чаму дагэтуль не ўдаецца эфектыўна супрацьстаяць атакам мігрантам з беларускага, і расійскага боку? Таму што, па-першае, гэтым атакам дапамагаюць фактычна беларускія ўлады. Яны спрыяюць гэтаму, дапамагаюць мігрантам з дапамогай розных рэчаў, там піліць гэты забор, яшчэ штосьці. Зразумела, што шмат якія рэчы не маглі бы адбывацца без дапамогі і падтрымкі з боку ўладаў. Таму тут відавочна, што гэта не проста. Так, рэйсы Белаві, тут шмат чаго адбываецца. Гэта сістэмная такая праца, сістэмны удзел у гэтай гібриднай
агрэсіі. І давайте шчыра казаць, вось калі мы кажам, што чаму там еўрапейскі саюз не спыніў гэта, ну вось вайна ва ўкраіне таксама працягваецца, нягледзячы на тое, што вводзяцца і моцныя санкцыі, і сапраўды мы зараз знаходзімся ў той сітуацыі, калі вось такія дыктатарскія рэжымы, у той сітуацыі, калі розныя агрэсары, яны спрабуюць вось гэтай грубай сілай, парушэннем усіх дамоўленасцяў, міжнародных нормаў, проста спрабаваць слабыя месцы Еўрапейскага саюза, да, там, дэмакратычных краінаў выкарыстоўваць у сваіх інтарэсах. Гэта цынічны, прабачце, але з іх боку такі прагматычны падыход. І вось найбольш прыкра, што наша краіна, якая сапраўды магла бы быць такім, ведаеце, такім мастом, да, донором стабільнасці, Артём. Ну так, как бы стабільнасці зараз вось гэта і няма, як кажуць, таму і мы бачым, што адбываецца, што Еўрапейскі Союз ну просто насамрэч не можа нічога з гэтым зрабіць, а вось Расія і там са сваімі саюзнікамі працягваюць гэтую фактычна гібрыдную агрэсію, і на жаль, гэта будзе працягвацца, пакуль знешняя палітыка ў першую чаргу ў Крамлі не будзе зменена. Вы згадалі слабыя бакі еўразвязу, і сапраўды еўрапейскі звяз крытыкавалі і апазіцыя, і незалежныя журналісты, і за бюракратыю, і дзесьці за павольнае прыняцце рашэнняў. Але, ну, глядзіце, гэтую праверку хіба ініцыяваў ўсё ж такі ініцыявала Еўракамісія цяпер. Ці гэта сведчыць пра тое, што больш пільна сталі сачыць за дзейнасцю Расіі, Беларусі, сачыць за, магчыма, гэтымі дзірамі, лазейкамі у санкцыйнай палітыцы, у міграцыйнай палітыцы? Ну так, зразумела, што больш жорсткай становіцца палітыка еўразвязу ў гэтым пытанні, і еўрапейскія чыноўнікі больш увагі гэтаму дадаюць, бо, зразумела, не так хутка рэагуюць, бо трэба перабудавацца, зразумець увогуле, што адбываецца. Вось у адрозненні да дыктатур усё ж такі еўрапейскія краіны паспрабавалі разабрацца, што сапраўды адбываецца, чаму так, а не і інакш адбываецца. І вось тады ўжо прымаюцца рашэнні ўзважана, магчыма, не так хутка, як камусьці хацелася б, але тая ж Польша даволі хутка прыняла рашэнне пра ўмацаванне мяжы. Да, зразумела, гэта такое практычнае, простае, найбольш простае рашэнне, замест таго, каб падумаць, магчыма, як бы там дапамагчы беларускаму грамадству змяніць сітуацыю ўнутры краіны. Але ў першую чаргу зараз усе краіны, усе дзяржавы, усе ўрады будуць думаць у першую чаргу пра сваю бяспеку. І вось тое, што адбываецца на мяжы, ну гэта, ну, мы бачым гэтыя кадры. Ну, гэта складана было ўявіць сабе ў 2019 годзе. Да? Вось зараз гэта адбывалася ў 2021, працягваецца і штодзень, і мы бачым, і кідаюць палкі з цвікамі ўбітыя, і бутылкі з коктейлямі Молатава. Шмат чаго адбываецца. І гэта новая рэчаіснасць, у якой мы жывем, і Еўрапейскі Саюз, так или інакш, зараз мы бачым, вось Польша ў першую чаргу, да, як стаіць на мяжы, вось выбудоввае гэту тарчу ўсход. Да? Так, ну, у нас апошняе пытанне засталося да вас, спадар Артём. Мы часта ківаем у гэтай тэме. Ну, беларусы стаяць так на мяжы суткамі, бо пункты пропуску не працуюць праз тое, што беларускі бок так вось падвозіць гэтых мігрантаў, якія атакуюць мяжу. І ківаем на Пуціна, так, ну, што Лукашенко толькі выконвае волю Пуціна, так, у гэтым, вот цяпер яны былі таксама наваламі, тут все чакаюць, што цяпер Лукашенко, які план ад Пуціна новы прывёз, што якія будуць бякі адбывацца на нашай тэрыторыі, да. А ці не ёсць, можа так, вот вяртуючыся да матывацыі самога Лукашенка, што, можа, і ён зацікаўлены, беларускія ўлады, у такой сітуацыі на дадзены момант, так як казаў Васкрэсенскі, што нам не трэба тут асабліва людзей, которые не хочуць ісці працаваць на завод, да, в Беларусі. Ну так і выязджаць тады беларусы не могуць. Яны такім чынам ізаляваныя, так, фактычна. Нема вось этого абмену паміж беларусамі, которые за мяжой таксама, да. Нема кантактаў, камунікацый такіх цесных з дыяспарай беларускай, так. Што магло б там нараджаць нейкія ініцыятывы, там нейкія дзейнасці і так далей. Можа, у гэтым для іх страх большы, ад таго, што, ну, церпіць эканоміка, да, там, бо такая сітуацыя на мяжы, там, напрыклад, менш там прапускная здольнасць і штосьці яшчэ. На вашу думку, вось матывацыя Лукашэнкі ў гэтым крызісе, яна все-таки больш такая на баку Пуціна граць, ці все-таки ён бы хацеў адкрыцца, вось, і каб з гэтымі мігрантамі нарабіць парадак? Ведаеце,
Тут матывацыя ў яго можа быць розная. Я, дарэчы, хутчэй лічу, што ён ужо цалкам у адной лодцы з Пуціным, і вось гэтыя візіты на Валаам і гэтак далей, бо часам мы можам спрабаваць выдаваць, я вось чую ў вашых пытаннях, там, жадаемае за тое, што насамрэч Надзею ёсць. шукай. Магчыма бы Лукашенко і хацеў бы, але гэта ўжо мы заходзім на поле спекуляцыю. Ёсць факты. І факты кажуць адваротнае. Факты кажуць тое, што ён спрыяе перамяшчэнню гэтых мігрантаў, Белавія удзельнічае ў перавозе гэтых людзей, пагранічнікі дапамагаюць мігрантам ці не замінаюць як мінімум штурмаваць мяжу. Усё сведчыць пра тое, што гэта цалкам такая адпаведная яму узгодненая палітыка. І нават тэзы пра тое, што Еўрапейскі Саюз нам не так патрэбны і мы можам пацярпець, гэта ж таксама пра яго палітыку. Магчыма, штосьці потым зменіцца, але на дадзеным выпадку мне падаецца, вось тое, што адбываецца, яно ў інтарэсах Лукашэнкі, але зразумела не ў інтарэсах беларускага грамадства і беларускага народа. Гэта 100%. Вось пра нацыянальныя інтарэсы тут размовы не ідзе. Ну, вось гэта самае прыкра. Так, і калі б чалавек у сваіх дзеяннях галоўнае ставіў нацыянальныя інтарэсы, ён бы думаў, якім чынам можна гэтае пытанне выправіць. Але зараз ён факты кажуць пра тое, што цалкам дапамагае. Таму гэта свядома, вось пакуль свядома, пакуль іншае нельга казаць, толькі можна, а можа быць, а можа і не.